Я прымаю выклік ад платформы літара А і прачытаю верш Вялікдзень. На Вялікдзень 5 гадоў таму штосьці дрыготкае аддала яму. Ён узяў. Засвяціліся промні пагарды. Я плыла ў ёй. Ён добры, ён варты. Я шчыра штодня памногу кіравала ў тваю, сваю дарогу. А яны не сышліся. Праз гады закрывіла веліч малой бяды. Незаўважнай бяды, дзвюх маленькіх мрой. Класічная смерць. Ты не са мной. Гэта смерць па кроплі смактала кроў сэрца сатканага з тваіх слоў. І цяжка было ўдыхнуць атручаны тлён чужых ртоў. І тады, ламаючы пальцамі шкло, я зразумела любоў. Я кідаю выклік 3 людзям, каб прачыталі свой улюбёны верш на роднай мове. Ліпскай Ганне, Ануфрыенку Алегу і Маеўскаму Ягору.